Чэньдж адбываўся паблізу на памежным пераходзе Коласава. Цяперака на гэтым паўстанку беларускай чыгункі выходзяць аднаўраднікі-дралевікі, а ў тыя часы тут быў перакінуты праз мяжу драўляны масток, да якога афіцэры рэпатрыяцыйнай службы польскай і камісары ГПУ ў абумоўлены час канваявалі абумоўленых асобаў. Абсурд гэтага тэатру палягаў у тым, што звычайна беларусінов тут мянялі на беларусаў. Трашкевіч сустрэўся на Коласавскім мастку са сваім даўнім прыяцелем Францішкам Алягновічам. На рэпатрыяцыйны масток Трашкевіч ступаў досыць бадзёра. Нават францішкава хваравітая пастава ў чырвонаармейскіх лахманах і роспачная броніць, куды ты ідзеш, не папсавалі настрою. Савецкую Беларусь Трашкевіч бачыў у напаўмістычным святле, апісваў яе вучням як утапічны беларускі дом, які будуецца на ўсходзе для іх трэцяга пакалення. Хлопцы і дзяўчаты слухалі, натхняліся, развітваліся з бацькамі, кахаліся ўночы ў дуброве пад налібокамі, а пад ранак, узяўшыся за рукі, пераходзілі польска-савецкую мяжу. Цяпер Бронік сам ступаў у гэтую немарач. Закончанае трыванне не мае цяперашняга часу, а будучны час мае просты. Пра яго смерць я не скажу нічога арыгінальнага, ты бачыў дату. Бронік, Джеймс Бонд і Джордж Вашынгтон па-беларуску. Ягоныя партрэты будуць друкавацца на нашых еўра. Гэты чалавек прыдумаў дзяржаву, узяў і напісаў Беларусь, падручнік, па якім мы вучымся, і мы не ў стане ўжо закрыць гэты файл і перагарнуць старонку.